Лукашенко павіншаваў свайго калегу з Китая Сі Цзіньпіня з днём народзінаў, звярнуўшыся да яго словамі «Ваше превосходительство» з прапісных літараў, «Дарагі сябра, але на вы» і выкарыстаўшы абарот з класічнай камедыі «Карнавальная ноч» пад вашым чуткім кіраўніцтвам. Краіна, маўляў, дамаглася грандыёзных поспехаў, займаючы лідзіруючыя пазіцыі ў спісе буйнейшых індустрыяльных дзяржаваў пад біркаю «Зроблена ў Кітаі», з чым радасна і падводзіць вынікі 14-й пяцігодкі. Сі, якому сёння споўнілася 72 гады, з адказам пакуль марудзіць. Сёння Беларусь адзначае дзень медычнага супрацоўніка. Нацыянальны статыстычны камітэт яшчэ загадзя выдаў нават спецыяльную інфаграфіку з гэтай нагоды. Асноўныя дадзеныя, праўда, не свежыя, а на канец 2024 года тады ў краіне налічвалася 56 200 дактароў, і з іх 49 практыкуючых лекараў. Было і амаль 124 тысячы сярэдняга ўзроўню адмыслоўцаў. Большасць медыцынскіх супрацоўнікаў жыве ў Менску і Менскай вобласці. Жанчынаў значна, конечно, больш, чым мужчынаў працуе ў гэтай сферы. Беларусь нават абыходзіла еўрапейскія краіны ў забяспечанасці практыкуючымі доктарамі на 10 тысяч насельніцтва: Нарвегію, Нямецчыну, Швейцарыю і Балгарыю. Сярэдні заробак ужо сёлета сягае за 2000 рублёў. Праўда, розніца паміж высокаадукаваным персаналам і спецыялістамі сярэдняга ўзроўню адчувальная. Найбольшы дэфіцыт кадраў у студзені-траўні 2025 года паводле даследавальніцкага цэнтру «Работа Бай» назіраўся па спецыяльнасцях загадчык аптэкі, урач і галоў-урач. У апошнія месяцы таксама вырас разрыў паміж заробкамі, якія чакалі, і тымі, якія прапануюць па факце. Сёння ў Беларусі каталікі святкуюць надышоўшую Троіцу. Літургіі адбываюцца па ўсёй краіне. Па традыцыі касцёлы ўпрыгожваюць галінамі дрэваў, як правіла, бярозавікамі і букетамі з кветак і травы, а пасля службы адносяць іх дадому і захоўваюць цягам года, як наймацнейшы сродак, што папераджвае і вылечвае хваробы. Але не засцерагае ад рэпрэсій рэжыму. Шмат якія абшчыны рымска-каталіцкай царквы былі ліквідаваны, і гэты працэс працягваецца, а Беларусь утрымлівае другое месца ў свеце па колькасці арыштаваных каталіцкіх святароў пасля Никарагуа. Адпаведна, наша краіна абсалютны лідар у Еўропе паводле гэтага паказніка. Профілактычная акцыя Дзяржаўтаінспекцыі Менгарвыканкама пад назвою «Хуткасць», якая праводзіцца ад 15 да 17 чэрвеня, наклалася на год добраўпарадкавання, і ўсё гэта разам прывяло да новых затораў на дарогах беларускай сталіцы. Інспектары з ужываннем змешанай формы кантроля, галоснай і негалоснай, то бок употаяк з-за кустоў і іншых перашкодаў ловіць кіроўцаў на хуткасць і актыўна ўмешваецца ў роўны рух мотатранспарта, аўтамабіляў, таксі, у тым ліку маршрутных, а таксама карыстальнікаў каршэрынгавых сервісаў. А ў гэты час ідуць рамонтныя працы на дарогах ад 7 раніцы. Менсктранс вымушаны быў паведаміць аб затрымках руху грамадскага транспарту 15 чэрвеня з парушэннем графіка ажно на 18 хвілінаў. Але гэта не рэкорд. 25 красавіка бягучага года на Даўгілаўскім тракце рух транспарту ажыццяўляўся з-за скаплення аўто з парушэннем графіка нават да 20 хвілінаў. А ў лютым 2025 калапс ахапіў сталічныя дарогі ажно на 4 дні запар ад 10 до 13. Закрылі пуцеправод на перасячэнні вуліцы Маскоўскай і праспекта Незалежнасці, скапіліся і аўтамабілі, і грамадскі транспарт. Там затрымка руху даходзіла да 30 хвілін. Здаецца, 6-бальныя коркі пагражаюць стаць новай нормаю для беларускай сталіцы, пісаў тады Тэлеграф Ньюс. У беларусаў на радзіме дзве асноўныя бяды. Гэта прэзідэнт, як яны яго называюць, і прапагандысты. Выключна цытатамі вялікіх, безумоўна, прыярытэтных аксакалаў міжнароднай палітыкі пачала сваё вітальнае слова берасцейская дзяўчына. Дама прыемная ва ўсіх адносінах, але думаць не жадае, ва ўгоду ідэалогіі. В Евросоюзе нарастает раскол. Премьер-министр Словакии Роберт Фицо на этой неделе призвал к изменению политической системы ЕС. Премьер-министр Венгрии Виктор Орбан предупредил о том, что Европу ждет катастрофа, если она не изменит своей политики в отношении Украины. Ну а имена тех, кто разваливает Евросоюз, назвал немецкий политик и депутат Мартин Зоннеборн. Фон дер Ляйен, вы враг народа Европы. Кая Каллас, вы марионетка в руках Вашингтона. Вы двое превратили Европейский Союз в жалкий придаток чужих интересов. Послушайте меня внимательно. Я не собираюсь выбирать слова. Народ Европы устал от ваших улыбок и ваших лицемерных речей. Ваши санкции уничтожают промышленность. Ваши решения ведут к нищете. Ваши ценности — это пустые лозунги, за которыми стоит только страх и подчинение. Фон дер Ляйен, вы не избраны народом. Вы сели в кресло власти без доверия миллионов. Вы угрожаете несогласным, затыкаете рты
ты называете цензуру борьбой с дезинформацией. Но мы все видим. Вы с угрозой демократии, вы презираете свободу слова, вы давите инакомыслие. Под видом европейских ценностей вы продвигаете диктатуру брюссельской бюрократии. Калаш, вы бросили свою страну на алтарь конфликта. Вы не лидер, вы провокатор. Здаецца, яна штосьці пачала разумець. Гэта былі навіны Беларусі. Да заўтра.